Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Татьяна Абрамович. У эфіры навіны, час мясцовы і галоўнае сёння. На п'едэстале гонару у Маладзечынскім раёне падвялі вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця за 2020 год і ўзнагародзілі лепшых. У Беларусі выраблена першая партыя вакцыны «Спутник Ви». Вытворчасць запусцілі на пляцоўках прадпрыемства «Белмедпрэпараты». Увага ўсім! 1 сакавіка адзначаецца Сусветны дзень грамадзянскай абароны. На п'едэстале гонару падвядзенне вынікаў сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна за 2020 год адбылося ў Палацы культуры горада Маладзечна. На ўрачыстым мерапрыемстве ушанавалі арганізацыі, прадпрыемствы, а таксама іх кіраўнікоў і супрацоўнікаў, што дасягнулі значных поспехаў у розных сферах. Падрабязней у нашым матэрыяле. Маладзечыншчына мае багатую гісторыю і каштоўныя культурныя традыцыі. Веліч і гонар раёна сумленныя, адказныя, працалюбівыя, энергічныя і адданыя прафесіі людзі. Сваю любоў да радзімы яны пацвярджаюць справай, дасягненнямі устаноў і арганізацый, у якіх працуюць. Лепшае з лепшых гучыць ганарова, дзякуючы іх працавітасці і стойкасці наш раён жыве і мае поспех. Па выніках работы за 2020 год лідарам сярод устаноў адукацыі стала сярэдняя школа нумар 14. Лучшим учреждением мы становимся во второй раз, и это очень приятно для всего нашего коллектива. Я думаю, что выражу общее мнение и скажу, что это нам очень приятно, но главное – это почетно и возлагает на нас большую ответственность. Мы знаем, что многое у нас сделано, но многое предстоит еще сделать. Конечно, это качество образования, которое мы даем нашим детям, это наша материальная база, которую мы создаем, это наши дополнительные услуги, которые мы предоставляем для наших школьников. И все это в целом позволило нам стать победителями не только в Маладзечынском районе, но и в Минской области. У фае палаца размясціўся своеасаблівы вернісаж дасягненняў выставачнай экспазіцыі народна-гаспадарчага комплексу як доказ прадукцыі і паслугі сапраўды высокай якасці. Ад рэдакцыі МКТБ тут працавала дыялогавая пляцоўка. Інтэрв'ю з героямі свята выйдзе ў эфір у бліжэйшы час. Яшчэ можна было паспрабаваць на смак тавары з адзнакай «Зроблена ў Маладзечне», а таксама стаць удзельнікамі майстар-класаў. Они делают сейчас укладки, в основном это популярно везде, в салонах, при обслуживании даже любых посетителей. Укладки, какие-то плетения. К мастер-классу мы готовимся заранее, они обучаются у нас в учебной парикмахерской, подготавливаются, репетируют прически и свои навыки улучшают. Стабільныя эканамічныя поспехі гарантыя ўпэўненасці ў заўтрашнім дні. 890 мільёнаў рублёў на такую суму выраблена прамысловай прадукцыю ў 2020 годзе. Тэмп росту склаў 104%. Уведзена ў эксплуатацыю больш за 40 тысяч квадратных метраў новага жылля. За мінулы год зменшылася колькасць стратных арганізацый, павялічыўся лік прадпрымальнікаў, вырас і чысты прыбытак. Дасягненнямі маладзечыншчыны па праву можна ганарыцца. Основные усилия всех субъектов хозяйствования были нацелены на увеличение объемов производства, производительности труда и повышение заработной платы. Несмотря на сложившуюся эпидемиологическую ситуацию, отмечается положительная динамика в наращивании объемов промышленного производства. Активизировалась работа по диверсификации рынков сбыта. Продукция предприятий района поставляется в 48 стран мира. В предыдущем году мы открыли для себя новые страны, такие как Хорватия, Гонконг, Греция, Македония, Малайзия и Япония. В районе отмечается положительная динамика привлечения иностранных инвестиций. Так, показатель привлечения прямых иностранных инвестиций на чистой основе перевыполнен в 2 раза и составил $5,5 миллионов США. Са словамі падзякі і віншаваннямі да прысутных звярнуліся старшыня пастаяннай камісіі па працы сацыяльным пытанням Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Людміла Кананович і член Савета Рэспублікі 7-го склікання Каліна Капуцкая. Маладзечыншчына край, што славяць людзі. Менавіта яны, таленавітыя жыхары раёна, дзень за днём ствараюць гісторыю. Яны шчыруюць на ніве сельскай гаспадаркі і прамысловасці ў сацыяльна-культурнай галіне. А яднае іх любоў да родных мясцін, ясны розум і добрае сэрца, а таксама станоўчыя вынікі працы ў розных сферах дзейнасці.
Я пришла в профессию с 2013 года. Начинала я со 2-го разряда. Вот сейчас я уже отделочник изделий древесины 4-го разряда. Мы занимаемся отделкой мебели. У нас есть УФ-покрытие, бейт-покрытие. Вот. Накатка мебели идет. Наша мебель очень пользуется спросом в Европе, в России. Несмотря на все сложные ситуации, которые сейчас происходят, нашу мебель очень любят. Занимаюсь я гражданской обороной и защитой населения территории района от чрезвычайных ситуаций, таких как наводнение, пожары в природных экосистемах, сильный ветер. Я оказываем помощь населению, прогнозируем какие-то чрезвычайные ситуации и стараемся сделать так, чтобы они не произошли. Трудности закаляют, и чем больше их, тем интереснее работать. Узнагароды, ганаровыя дыпломы, граматы падзякі за шматгадовую добрасумленную працу і высокі прафесіяналізм атрымалі майстры сваёй справы. Штодзённай работай каля школьнай дошкі на будаўнічай пляцоўцы, на полі ці за станком. Яны робяць важкі ўнёсак у развіццё і росквіт маладзечанскай зямлі. Асабліва ўвага сельскай гаспадарцы. Дзякуючы упартай працы аграрыяў, Маладзечанскі раён стаў лепшым у вобласці па ўборцы ураджаю і заслужана заняў месца пераможцы упершыню за ўсю гісторыю спаборніцтваў. Ва ўсе стагоддзі нашы людзі умелі працаваць. Культура, спорт, гандаль, жыллёва-камунальная гаспадарка і прамысловасць. Лідары ёсць паўсюль. Больше всего приносят удовольствие наши, наверное, питомцы-компаньоны, которые просто являются неотъемлемой частью нашей жизни и настолько вселяют какое-то умиротворение, что забываются все даже неприятности, которые существуют. Поэтому вот эта профессия приносит какую-то радость. 2020 год быў няпростым, асабліва для работнікаў аховы здароўя. Эпідэміялагічная сітуацыя, напружаныя абставіны, аднаўленне матэрыяльна-тэхнічнай базы і перапрафілявання аддзяленняў. У спісе перадавых цэнтральных бальніц Маладзечанская ЦРБ атрымала дыплом 3-й ступені на рэспубліцы па выніках мінулага года. Арганізацыі становяцца перадавымі дзякуючы кіраўнікам і супрацоўнікам. У некаторых адразу некалькі ўзнагарод. Наша организация – это небольшое подразделение унитарного предприятия Минское отделение Белорусской железной дороги. Работаем мы в 9 районах, в 2 областях – Минской и Гродненской. Зона нашей ответственности – это организация безаварийного движения транспорта. Работает у нас 197 человек на предприятии. Мы обслуживаем 310 километров этой Белорусской железной дороги. Праца на карысць горада, района, вобласці, дзяржавы. І менавіта таму заслуговвае павагі і пашаны. Больш за 5 дзясяткаў маладзечанцаў трапілі на раённую дошку гонару па выніках 2020 года. Іх імёны назаўсёды будуць запісаны ў самай яскравай старонкі гісторыі маладзечаншчыны. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. У Беларусі плануецца павялічыць выкарыстанне электраэнергіі як у рэальным сектары эканомікі, так і для патрэб насельніцтва. Першачарговай задачай з'яўляецца ўвод БелАЭС у эксплуатацыю і яе далейшая інтэграцыя ў энергасістэму. Пра гэта паведаміў міністр энергетыкі Беларусі Віктор Каранкевіч. Запланавана будаўніцтва пікава-рэзервовых крыніц агульнай магутнасцю 800 мегаватт. Будуць актыўна будаваць высокавольтныя падстанцыі і размеркавальныя лініі электраперадач, а таксама будзе праводзіцца іх мадэрнізацыя. У студзені Міністэрства энергетыкі зацвердзіла праграму павелічэння электраспажывання для патрэб ацяплення, гарачага водазабеспячэння і прыгатавання ежы на бліжэйшыя 5 гадоў. Реализация программы даст магчымасць павысіць даступнасць выкарыстання электрычнай энергіі як у існуючым жылым фондзе, так і пры будаўніцтве новага электрыфікаванага жылля. Плануецца, што да канца пяцігодкі электраспажыванне для гэтых патрэб павялічыцца да 900 мільёнаў кілават-гадзін. У Беларусі выраблены першыя доследна-прамысловыя серыі вакцыны «Спутник Ви». Вытворчасць запусцілі на пляцоўках прадпрыемства «Белмедпрэпараты». Пасля таго, як атрымаюць вынікі вывучэння стабільнасці гэтай партыі, будзе праведзена напрацоўка прамысловых серый прэпарата. Акрамя таго, вядзецца праца па тэставанні тэхналогіі поўнага цыклу выпуску «Спутник Ви» на вытворчых магутнасцях у Беларусі. Нагадаем, гэта вакцына распрацавана расійскім нацыянальным даследчым цэнтрам эпідэміялогіі і мікрабіялогіі імя Гамалеі. Плануецца, што выпуск «Спутник Ви» на прадпрыемстве «Белмедпрэпараты» дасць магчымасць забяспечыць патрэбнасці нашай краіны ў вакцыне.
Увага ўсім! 1 сакавіка адзначаецца Сусветны дзень грамадзянскай абароны. Надзвычайныя сітуацыі здараюцца не толькі падчас вядзення баявых дзеянняў. У нашым раёне традыцыйныя мерапрыемствы па эвакуацыі дзяцей і дарослых з удзелам падраздзяленняў МНС праходзяць ва ўстановах адукацыі. Тэму працягне наш корэспандэнт. У першы дзень вясны супрацоўнікі маладзечынскага гранц завітваюць у школы дзіцячыя садзікі, каб у бравым тандэме разам з педагогамі і іх выхаванцамі выпрацаваць алгарытм дзеянняў пры той ці іншай надзвычайнай сітуацыі. Напрыклад, у школе нумар 1 імя Янкі Купалы па легендзе адбылося ўзгаранне ў сталовай. І галоўнае тут для педагогаў навучыць вучняў не паддавацца паніцы, каб не стварыць дзіцячы затор на выхадзе з установы. Школьнікі дружнымі шарэнгамі выходзяць з класаў, на пляцоўцы настаўнікі звяраюць спіс і дакладваюць, што ў памяшканні не засталося нікога. А тым часам пад'язджае машына выратавальнікаў і байцы МНС распачынаюць ужо свае дзеянні згодна атрыманай інфармацыі. Всего было задействовано 659 детей. Благодаря слаженной работе персонала объекта все дети были своевременно эвакуированы, проведена их сверка, поверка. Условное загорание было в помещении столовой. На данное мероприятие привлекались подразделения МЧС, это пожарно-аварийно-спасательный отряд, который также оперативно прибыл, провел боевое развертывание, провел разведку места предполагаемого пожара и убедился в том, что все люди эвакуированы. Оценка «хорошо». Падчас мерапрыемства супрацоўнікі маладзечынскага гранц нагадалі школьнікам пра правілы асабістай бяспекі і на кожны дзень, і асабліва падчас канікул. Выпускнікам прапанавалі падумаць над перспектывай падаць дакументы ў профільныя інстытуты міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Не абышлі ўвагай і настаўнікаў. Людзі ў пагонах раздалі педагогам буклеты на супрацьпажарную тэматыку для правядзення класных гадзін. Звярнулі іх увагу на тое, што з наступленнем вясны пачынаюцца палы сухой травы, а ў гэтым вельми часто бывают заденешаны и подлетки. В этом году ожидается теплая, засушливая погода, поэтому будут проводиться рейдовые мероприятия. А до населения хотелось бы довести то, что вступил в действие новый кодекс об административных правонарушениях, который за выжигание сухой растительности предусматривает санкцию от 10 до 30 базовых величин. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. З кнігай па жыцці. Кожны новы год супрацоўнікі Маладзечынскай цэнтральнай раённай бібліятэкі імя Максіма Богдановича пачынаюць добрай традыцыяй – прысуджэннем ганаровых званняў тым чытачам, якія ў любое надвор'е спяшаюцца ў чытальныя залы, каб пазнаёміцца з навінкамі літаратуры і перыёдыкі. Патрыётам беларускай кнігі стаў Андрэй Мікульчык. Ён з'яўляецца прадстаўніком студыі лірыка ў Фларэнцыі, дзе вучыцца оперным спевам у італьянскага маэстра. Таксама Андрэй перакладае італьянскія тэксты на родную мову, якую любіць і шануе. Спяваць на беларускай мове вельмі прыемна і вельмі лёгка. На рускай мове вельмі цяжка спяваць, потому што яна ўся такая крыху грубая, цвёрдая, а беларускай мова яна вельмі цякучая. Пераможцам у номінацыі «Прыхільнік гістарычнай кнігі» стаў Васіль Хазікаў. Тытул лэдзі часопіснай прэсы атрымала Жанна Дудченка. Муж і жонка Александр і Тацяна Федченкі прызнаныя самай чытаючай сям'ёй. А кніжная сава бестэрміновы чытацкі білет і падарунак уручаны Алені Клімовіч. Менавіта ёй члену журы конкурсу аднагалосна прысудзілі званне «Чытач года 2020». Когда читаю, мозг отдыхает. То есть развивает, просто интересно. Ты захватываешься сюжетом, входишь в образы персонажей, переживаешь приятные и неприятные моменты за них. Чисто как за своих переживаешь. То есть просто нравится и все. Любимые авторы – Теодор Драйзер, Сидни Шелдон, любимый автор. Из нашей литературы Олег Рой тоже интересно пишет. Сейчас Ю Несбё прочитала, норвежский писатель. Забарона на лоўлю шчупака дзейнічае з 1 сакавіка ў большасці рэгіёнаў Беларусі. Ахоўныя меры звязаны з пачаткам нерасту. За вылаў шчупака ў час забароны прадугледжана адміністрацыйная адказнасць.
За кожную незаконно здабытую асобіну накладаецца штраф у памеры 9 базавых велічынь, а прычыненне шкоды на суму 100 і больш базавых велічынь цягне крымінальную адказнасць па артыкуле 281 Крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь. Максімальная санкцыя прадугледжвае да 6 гадоў пазбаўлення волі. Забарона на лоўлю шчупака будзе дзейнічаць да 15 красавіка, а ў Віцебскай вобласці да 25. А тым часам работнікі лясной гаспадаркі ваўсю рыхтуюцца да новага сезона. У маладзечынскім лясгасе распавялі, што, мяркуючы па тэмпературы, пара падбіраць дзялянкі для вясновай падсочкі. Спецыялісты кажуць, калі усталюецца цяпло, то сок можна чакаць праз тыдзень. На кантролі і пасадачны матэрыял. Важна на гэтым этапе не дапусціць хвароб маладых раслін. Снег актыўна растае, і тое, як перазімавалі саджанцы, стане зразумела ў бліжэйшы час. Таксама зараз ідзе падрыхтоўка да пачатку пажаранебяспечнага сезона. Рабочыя лясной гаспадаркі аглядаюць тэхніку, абнаўляюць інвентар. Каб летам на тэрыторыях арганізацыі было па-сапраўднаму прыгожа, закупілі насенне кветак. Будуць вырошчваць сваю расаду, а лішкі аддадуць у продаж. Надвор'е прынясе беларусам на гэтым тыдні нямала сюрпрызаў. Калі бліжэйшыя дні будуць сонечнымі і даволі цёплымі, то ў другой палове тыдня сіноптыкі абяцаюць замаразкі да -5. За перападу тэмператур на дарогах чакаецца галалёдзіца. Дзяржаўтаінспекцыя просіць вадзіцеляў быць уважлівымі, выконваць хуткасны рэжым і захоўваць дыстанцыю, пазбягаць рэзкіх тармажэнняў. Пешаходам рэкамендуецца праяўляць асцярожнасць пры перасячэнні праезнай часткі. Таксама Дзяржаўтаінспекцыя раіць не спяшацца з заменай шын. Летнія шыны рэкамендуецца выкарыстоўваць пры тэмпературы вышэй 7 градусаў цяпла. Падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень праз некалькі хвілін. Нагадаю, інфармацыі на тэлеканале МКТБ стала яшчэ больш. Глядзіце экспрэс-навіны кожны будні дзень у 12 і 15 гадзін. Таксама вы можаце сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы, у Кантакце, Аднакласніках, Інстаграм і ў Тэлеграм-канале. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы!